Христос уваскрос. На працягу вякоў людзі па-рознаму ставіліся да гэтай праўды. Хтосьці яе прымаў і як на падмурку будаваў тую цывілізацыю, да якой з вамі належым. Хтосьці спрабаваў з ёй змагацца, яе зруйнаваць, але толькі руйнаваў тыя фундаментальныя паняцці, якім ёсць любоў, дабрыня і справядлівасць. Аднак Христос жыве і далей будуе сваё валадарства святла і супакою, валадарства, якога не змогуць знішчыць ніякія пякельныя брамы. Няхай ласка, якую выслужыў нам Христос, паміраючы на крыжы і ўваскрасаючы да жыцця, дапаможа і нам разам з ім будаваць годнае жыццё тут, на зямлі, і імкнуцца да светлай будучыні ў небе. Христос уваскрос. Святла, Божае благаслаўленне і дабрабыту у кожны ваш дом, у кожнае вашае сэрца. Са святам!